Так, праця у Твіттері. Короче, для, ну, як NFT аккаунт. Так, короче, увогуле Твіттер гэта некая такая цілка, у якой як быццам як симбіоз усяго, што, ну, усіх других социальных сеток, и это не как Инстаграм, как Фейсбук, как все, что может быть. Вот такая некая сметница. Але, ну, она працует, покуль что это главная пляцовка, на якой, с якой працуют NFT авторы. Так? Тому, короче, я неяк выписав себе, якія могуць быць твіты, так? То бок, ну, трэба ўкідваць усё, што магчыма, напэўна, ў гэты твітер, так? І гэта магу быць самае, гэтаму павінна быць як мага больш твітаў у дзень, не ведаю, але, ну, ёсць нейкія, напэўна, такі межы, калі ўжо могуць забаніць, але, ну, это можа быць некалькі десяткаў ці там 10 там ці нешта такое твітаў у дзень, так? І гэта могуць быць зусім розныя твіты, так? Прыклад, гэта можа быць ось як твіты там типа з Instagram, так? То некая ежа, некі, ну, там працэс там жыцця, там стварэння стварэння нейкіх, ну, творчых прац. Так. Так, гэта рэклама. Ну, вось як гэта, так, гэта як Instagram. Так, гэта ну, всякія напрыклад, тэкставыя, толькі тэкставыя твіты, так, у якіх вось, напрыклад, падзякі нейкія за калекцыянераў, якія там нешта калекцыяніруе, так, ці якіх-небудзь френдаў, ці нешта яшчэ. Пытанні, нейкія пытанні вось робяць, так. Гэта таксама можа быць вось, напрыклад, папярэджанне, да, што нейкі інфармацыйныя, што вось я, напрыклад, хачу там зарабіць гэтую работу, ну, стварыць в NFT ці што яшчэ на гэтай пляцоўцы там ці, ну, нейкія інфармацыйныя папярэджанні, так, інфармацыя, што ты, напрыклад, хочаш, ну, зрабіць, будзеш рабіць у будучыні, так? Так, гэта вось таксама калекцыянеры, так, робяць некія твіты, у якіх яны, ну, строяць, што яны там набылі, там, напрыклад, у апошні час, ці яшчэ некія па нейкім тэмам там, ці карацей, ну, паказваць сваю калекцыю, так, нейкія часткі са сваёй калекцыі, так. Вось таксама таксама вось вельмі часта можна сустрэць вось такія, як я пісаў, morning, да, good morning, good night. Это таксама можа быць проста адным словам, так, good morning, да, ці гэта можа быць з нейкай карцінкай, ці, напрыклад, вось здесь сумяшчэнне з з інфармацыя, так, то есть гэта вось гэта таксама можа быць і проста інфармацыйныя твіты, у якіх, ну, напрыклад, ты інфармуеш, што вось у цябе ёсць некаторыя NFT, да, вось за такі-то прайс. Вось гэта такой інфармацыйны твіт, так? Можа быць. Вось прыклад, проста нейкі кароткі твіт там
про там, не знаю, твои что ты адчуваеш, да, адчуванні, які гэта як Інстаграм, але вот такой тэкставы, так, то бок. Вось такія ці такія, так. Так, ну гэта реклама. Вось так само Good Morning, да, GM, GMI, да, это так само Good Morning. И, ну, вот Ники тоже, так само Ники текст. Вось такое нечто. Вось яшчэ Good Morning, да, толькі нейкая карцінка. Вось я тоже часто, ну, раблю такое, калі ты не ведаеш, што там пісаць, то можна просто нейкія карцінкі рабіць. Таксама по лайкам там, ну, не знаю, зразумець нешта, што ты робіш, там яно цікава другім ці не, іншым людзям, так, ці не. Вось таму можна кожны дзень там рабіць вось гэты Good Morning з нейкай карцінкай, так. То нават я ведаю, вось ёсць адзін мастак, вось у яго ёсць серыя такіх работ Good Morning. І, можа, я яшчэ пакажу далей. Вось так. Ну, вось ёсць такія. Гэта тыя, хто, прыклад, хоча так, типа, папулярызаваць неяк там, ну, як, ці можа быць і набыць нешта, так, то робяць такія твіты, у якіх, ну, яны тоже як трохі як сметніцы такія, але ў якіх вось дроп'ё тэзас NFT, так, то бок. Ну, такія вот твіты, у якіх у каментах усе кідаюць, напрыклад, свае работы, так, свае працы. Вось, такія могуць быць, але, ну, гэта робяць тыя, хто, у каго, ну, шмат пішчыкаў там, ці. Вось, так, гэта реклама, так. Вось, зараз раніца, таму шмат гудмонінгов, так. Вось нейкія пытанні. Вось гэта такой інфармацыйны твіт, так, якім ёсць, ну, вось апісанне гэта NFT, так, то ёсць яго колькасць адзінак, да, этих копій, цана, кошт, так, і таксама пляцоўка, на якой ён выстаўлены на продаж, так, і таксама ёсць лінк у каментах, так, то можна зайсці ў каменты і пабачыць і націснуць на гэты лінк і ўжо ўвайсці на гэтую пляцоўку, убачыць гэты NFT, там, набыць яго ці не. Вось так. Вось такі як інстаграмны твіт, так, то толькі карцінка і ўсё, нейкая назва, напрыклад. Так, реклама. Вось просто тэкст нейкі, так. Вось гэта яшчэ раз такі вось твіт, у якіх такі твіт сметніца, у якіх можна кідаць у свае ссылкі на ці, ну, свае працы NFT, якіх, ну, і там можна, калі націснуць сюда, можна пабачыць, там будзе шмат там нейкіх. Ну, ёсць і некаторыя, якія, ну, гэта ўжо трэба так бачыць, бо
некаторыя такія твіты яны ўвогуле сметніцы, якія некаторыя яны маюць нейкі сэнс, калі там не столькі шмат гэтых адказаў, да, то это можна выкарыстоўваць, так? Вось таксама good morning. Вось некая інфармацыя. То бок самыя розныя могуць быць твіты, так? У кожнага можа быць свая, свая некая свой стиль, да, некая свая стратэгія, як там ці толькі там ці больш карцінкі выставляць, так, ці больш рабіць нешта яшчэ там, ці пісаць, ці некія пытанні рабіць. Ты залежыць ужо, як ад тваёй так сказаць, характару, так? Так, які ты чалавек, так? Вось, напрыклад, вось VIP, так, гэта work in process, так? То бок гэта вось такія твіты таксама папулярны, так, калі ты неяк тое, што мы можам зрабіць у інтэрнэце, што мы не толькі лёгка зрабіць, так сказаць, у фізічным, так, міры, так, то бок можна паказваць свае працы, так, у працэсе, то вось там што такое. Да. Вось VIP, так. Таксама выкарыстаны толькі тэг, да, то есть можна напісаць VIP, а можна вось зрабіць тэг і сама, так, разумею, што ўсе ведаюць, што такое тэг. Так. Вось нейкія працы, так, вось не ілюстрацыі кагосьці, так. Вось, такія вось good night, good morning, так, таму што, усе з розных бакоў свету, так, таму для некаторых гэта ноч, а для некаторых там раніца, для некаторых што яшчэ, так, это рэклама. Як, таксама нешта, як VIP, так, такі вакуум працэс, ці што. Вось, твіт з жыцця. Вось, гэта вось адказ, да, на, то есть, некія вось, увогуле нейкі пабочныя, так, твіты. Вось нейкі інфармацыйныя там, так сказаць, такі тэхнічныя там пра то, як там, як твіты, як там у цябе, што там з нейкімі падпісчыкамі, ці як гэта на ці як што рабіць там. Так, вось яшчэ таксама інфармацыйны твіт, вось такі трэба рабіць пра свае працы, так, каб іх бачылі, бо твітэр гэта і ёсць пляцоўка, на якой, ўсё адбываецца, так, не толькі сама, сама пляцоўка, на якой ствараюцца NFT, так, то бок убачыць больш усяго можна праз твітэр, так. Вось такі інфармацыйны твітэр, так, то можна таксама здесь вось ёсць назва, ёсць вось пляцоўка object.com, так, ёсць усе гэта колькасць копій, так, то бок слэш вось выкарыстоўваецца, каб паказаць, што вось гэтыя 20 з 20 яны выстаўлены на продаж, так, по і каштуюць вось 4 тезаса, так. Вось таксама лінк можна пабачыць у каментах. Гэта такое афармленне, так, то
часцей за ўсё лінк ўжо робяць у каментах, каб ён не быў такі некрасівы тут. Так. Ну, вось таксама таксама можна такія інфармацыйныя твіты, калі ты хочаш там ёсць такая таксама тактыка, так, ці гэта стратэгія такая, калі перад тым, як, напрыклад, у цябе нічога не прадаецца, так, і ты хочаш, ну, спаліць ужо свой NFT, і перад тым, як паліць, ты можаш ось зрабіць такой інфармацыйны твіт, што я ось гатуюсь то спаліць гэта. Таму калі ёсць апошні шанс там, ну, набыць гэта, ну, напрыклад, там ось там 2 часа, ці гэта можа быць сотні, ці можа быць там, ну, некі іншы час, так. Так, ну вось я перайду на сваю старонку, так, ну вось што ў мяне ёсць, вось таксама гэта інфармацыйны твіт, на якім я паказваю, што ёсць, што ў мяне, напрыклад, вось гэты выстаўлены вось ёсць лінк, дзе ён выстаўлен, так, ну, у мяне здесь няма назвы, але вось ёсць кошт 3 тезаса, так, і 4 з 5 копій яны выстаўлены на продаж, так. Ось. Ну, ось так, так, што яшчэ я выпісаў. Ось, ну, таксама многія пішуць такія, як бы, самавіншаванні, такія не магу знайсці зараз здесь у ленце, але ёсць такія твіты самавіншаванні, калі ўсё, напрыклад, продана, так, ці зараз спрабую знайсці. Ну, вось, напрыклад, вось знайшоў. Так, такія твіты самавіншавання, калі, напрыклад, у цябе продана што-небудзь, ты нешта, так, то можна зрабіць такі твіт, калі ты такі шчаслівы, таму што, ну, ўсё продана, sold out, так. Так само такія твіты могуць быць, так. Ну, вось. Карацей, гэта ўсё, напэўна.